І святы таксама стварыў, даў нам Бог. Навошта? Каб мы ад турботы трывог маглі адпачыць і прыйсці да Хрыста, пабыць у Яго светлым днём у гасцях. Пра самыя важныя Божыя дні давай узгадаем, якія яны, якая падзея, якое число. Няхай праліваецца ведаў святло. Калі завітаць у царкву нам з табой пасля свята святаў нядзелі святой. У верасні год пачынаецца новы, і радуюць сэрца цудоўныя словы. Раство Богородицы, што апяваюць, бацькоў е праведных, што праслаўляюць. Малютка спавітая Божае дзіва, над ёй маці Ганна галоўку схіліла, абняў якім іх абедзвюх шчасліва. Архангел з лілеяй прыйшоў павітаць, ён будзе заўсёды дзіця апякаць. Рождество Твое, Богородице Деву, радость возвести всей вселенной. Из Тебе повостия солнце правды Христос Бог наш. И, разрушив клятву, даде благословение, и, упразднив смерть, дарова нам живот вечный. А осень, гортая сторонки листы, выносится крыж для поклону, и ты уже разумеешь, якую ахвяру даў Бог, каб вялікаму спраўдзіцца дару. Памёр на крыжы, адалеўшы ўсе мукі, у ранах былі яго ногі і рукі, пранізаны быў аж да сэрца кап'ём. Вось як любіць Бог, як ратуе нас Ён. У звіжані крыжа Гасподняга дзень спаткаем у храмах багата людзей. Святыня святыню вяночкам абвіта, на кветках раса, слёзы шчырай малітвы. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивные даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Маленькой 3 годики толькі, а ўжо яна самастойна ідзе, падымаецца па лесвіцы ў храм, і свяшчэннік прыйшоў, яе сустракае, і цуд адбываецца. Уводзіцца дзева ў святая святых, куды раз у год сам свяшчэннік ступае. А ёй, што вышэй за анёлаў святых, дазволена Богам. Так дзень наступае, уводзінаў Богородицы ў храм. Сняжок засцілае сцяжынкі і нам, пяе завіруха па ўсім белым свеце. Ідзіце, праслаўце прачыстую дзеці. Днесь благоволение Божие претображение и человеков спасение проповедание. В храме Божии ясно Дева является, и Христа всем предвозвещает. То и мы великласного запиим, радуйся смотрения зиждителева исполнения.
Схиляется вечер до ночи студеной, Сусвета туляется казкой чароной. У бедной вертепе прачыстая маці припала шчакой до свайго немаўляці, і дзецям не спіцца, бо ёлачка зяе, бо кожны маленькі дзень Божий чакае. Калі сам Христос у цялесніцы з'явіцца, у церквах святых усяночная правіцца. Рождество Твое, Христе Боже наш, воссия мирове свет разума, в небо звездам служащие, звездой учахуся. Тебе кланяйтеся солнцу правды, и Тебе видите с высоты востока. Господи, слава Тебе! Святой водой гаючей отцеляемся, и за Христом идем на Иордан. Яго святлом великим озараемся, бо день хрещения Божьего настал. Нас Иоанн Хреститель накіровує, всех христиан правой рукой, и голубь с неба словом зачаровує, и свідчить Дух Святый, Сын улюбленный мой. В Иордане, крещающийся Тебе, Господи, тройческое вися поклонение, родителю в Бог глаз свидетельствовавши Тебе, возлюбленного Тя Сына именуя, и Дух в виде голубини, и свествовавши словесе утверждение, явлейся, Христе Боже, и мир просвещей, слава Тебе! Симеону обдымки прымае малечу, и открыто ему, что Христос на руках, и свяча озарае святую сустрэчу, каб прославили люди пасля у вяках. Свято стрэчане, бачыш, дзіцятка принесла Маці Божия ў храм, бо так трэба было по законе земным и по воле небесной, каб усіх озарила Христово святло. Радуйся, благодатная Богородица Дева, из Тебе воссия солнце правды Христос Бог наш, просвещая сущее во тьме. Веселися и Ты, старче праведный, приемы во объятия Освободителя душ наших, дарующего нам воскресение. А тут мы сустракаем добровесника, перад прачыстай гость нябесны. Ён яе вітае незвычайнай песняю. Чаму да дзевы прыляцеў ён зноў? Давай успомнім і агучым з радасцю пра цуд, як стаць ёй маці для Христа. Усклікнем з Гаврыілам разам: радуйся, дзень добравешчання святы настал. Дне спасения нашего главизна, и еже от века таинство явления. Сын Божий, Сын Девы бывает, и Гавриил благодать благовествует. Тем же и мы с ним Богородице возопиим: радуйся, благодатная, Господь с тобою.
Вялікі пост паволі завяршаецца страсной сядміцай, але перад ёй яшчэ адна падзея адзначаецца. Убраная вярбінка асвячаецца святой вадой, духоўнай вясной вялікі сумны дзень. На сляняце Христос на мукі і на смерць ідзе. Ды зразумела нават немаўляці, што перамога Божая наперадзе чакае нас Вялікдзень. Общее воскресенье, прежде твоей я страсти уверяя, из мертвых воздвигися Лазаря, Христе Боже, тем же и мы, яко отроцы, победы знамени носяще, Тебе, победителю смерти, вопием, осанна вышних, благословен гряды во имя Господне. Христос воскрос, сапраўды воскрос. У нас 40 дзён для Вялікадня ёсць. Яны прыляцяць хутка, мігам адным. Пасля наш Христос узнясецца на неба. Але сумаваць і тужыць нам не трэба. Чаму? Бо сказаў: з вами я во все дни. Вознесался Иси во славе Христе Боже, радость сотворивый учеником, обетованием Святаго Духа, извещенным им бывшим благословением, яко Ты еси Сын Божий, Избавитель мира. Мне 10 дзён по святым узнясенні, адзначыць царква наша дзень нараджэння, і прыйдзе да нас Дух Святы, будзе сёмуха. Ад Пасхі нядзелі вялікаю сёмаю, бярозкі зялёным шчаслівым святлом аздобіць зямную царкву, Божий дом. Благословен еси Христе Боже наш, иже премудрый ловцы явлей, не спаслав им Духа Святаго, и теми уловлей вселенную, человеколюбче, слава Тебе. У гору цяпер падымі сваё вока, ажно да фавора высока-высока. Там зяе Христос, як пад сонікам снег. Стаяць Маісей і Ілля па баках. Заплюшчылі вочы, як быццам у сне апосталы. Моцна ахутаў іх страх. У славе Христос перад імі з'явіўся і перад пакутамі праабразіўся. І нас прасвячае Христос светлым днём, калі мы ўраджайны свой кошык нясём. Спярша будзе служба, прычасце і радасць, пасля будзе кошык і яблычак райскі. І дзеткі да школы пачнуць рыхтавацца, а лету паціху з зямлёй расставацца. Преобразился Иси на горе, Христе Боже, показавы учеником Твоим славу Твою, яко же мажаху, да воссияет и нам грешным свет Твой пресносущный, молитвами Богородицы, Святодавче, слава Тебе.
и прыйдзе прачыстае, поле ачысціць, і будзе багата надзённага хлеба. Асеннюю Пасхаю дзень той завецца, засне Маці Божая, пойдзе на неба да Сына, да Бога. Год завяршыўся, і новы пачнецца, і новы працоўны вучэбны пачнецца. За дзетак у храме адслужаць малебны, і пойдуць рабяты да школы вучыцца. Няхай прасвячаецца сэрцы маленьких. В Рождестве девство сохранила Иси, во успении мира не оставила Иси Богородицы, приставила Иси к животу Мати сущей живота, и молитвами Твоими избавляешь от смерти души наши. А зараз мы з табой паспрабуем замацаваць праслуханы урок. Калі ласка, будь уважлівым, калі будзем выконваць заданні і адказваць на пытанні. Першае пытанне. Аблачэнне якога колеру апранае свяшчэннік на свята Раства Прасвятой Богородицы? Перад табой 5 квадратикаў розных колераў: зялёны, белы, блакітны, чырвоны і бэзавы. Выберы, калі ласка, правільны адказ. А цяпер прапаную праверыць адказ на пытанне. Будь уважлівы, правільны адказ. І свяшчэннік, і ўвесь храм ва ўсе багародзічныя святы ўжо з вечара апрануты ў прыемны блакітна-нябесны колер. Гэта колер нябеснай чысціні і знак таго, што прасвятая, прачыстая Дева, голубица лагодная, лилея райская, лоза истинная, что узрастила нам плод жыцця самого Христа, над нами усімі трымае сваё нябеснае апякунства. Заданне другое. Калі ласка, разом з анёлам зазірні ў акенца майго дзяцінства і разгледзь малюнак. Адкажы на пытанне. Да якога 20 свята рыхтуецца бабуля са сваёй маленькай унучкай? У якім месяцы якога числа гэта светлая падзея адбываецца, адзначаецца намі штогод? Сапраўды, бабуля з унучкай рыхтуецца да вялікага 12 свята Праабражэння Гасподняга, ці, як у народзе называюць гэты дзень, яблычнага спаса, пра што сведчыць і поўны кошык пладоў з саду. Абавязкова яго возьму з сабой, каб асвяціць сакавіты яблычак і прынесці гасцінец да хаты пасля ўрачыстай, таржэственнай царкоўнай службы. А дзень Праабражэння Гасподняга штогод адзначаецца калі? Правільна, 19 жніўня, напрыканцы лета, калі зямля багацее разнастайнымі карыснымі пладамі, Божым дарам працавітаму чалавеку. Цікава яшчэ ўзгадаць, што ў народзе месяц жнівень, апошні месяц лета,
называюць спаснікам, бо святкуецца ажно 3 спасы. Першы мядовы з нагоды паходжання пачэсных дрэў жыватворнага крыжа Гасподняга. Гэты дзень адзначаецца 14 жніўня, калі ўсе праваслаўныя вернікі пакланяюцца святыні святыняў крыжу Гасподняму. А пасля святочнай службы ужо па добрай традыцыі асвячаецца духмяны мядок, што паслужыць нам і як ласунак, і як лекі, і як гасцінец ад руплівых пчолак. Другі яблычны спас да праабражэння Гасподняга, калі Збавіцель Ісус Христос на гары Фавор прадстае ў славе ці праабражаецца, зяе, як пад сонейкам снег. Памятаеш, як я табе расказвала ў сваім вершы? Напярэдадні сваіх пакут Христос паказвае вучням апосталам святло у васкрасенне. Трэці хлебны спас адзначаецца да перанясення з Эдэсы у Канстанцінопаль нерукатворнага вобраза Збавіцеля Ісуса Хрыста. Яшчэ гэта ікона называецца убрусам. 29 жніўня мы адзначаем гэты дзень. Трэці спас яшчэ завуць дзіцячым, бо ў царкве пачынаюць служыць малебны, асаблівыя малітвы на пачатак новага навучальнага года. Так, па саборнай шчырай малітве Бог благаслаўляе ўсіх дзетак-школьнікаў і студэнтаў на атрыманне добрых ведаў і поспехі ў вучобе. Мы зараз з табой адгорнем старонкі святога Євангелія дабравесця ад апостала Евангеліста Лукі да таго самага мастака, багаслова і урача. А якой падзеі прысвечаны радкі? Чаму гэты святы дзень у народзе яшчэ называюць грамніцамі? Зразумеем, калі уважліва паслухаем і прачытаем словы Евангелія. І вось быў у Єрусаліме чалавек, імя якому Сімеон. І чалавек гэты, праведны і богабаязны, чакаў суцяшэння Ізраіля, і Дух Святы быў на ім. І было яму прадвешчана Духам Святым, што ён не ўбачыць смерці, пакуль не ўбачыць Хрыста Гасподняга. І прыйшоў ён па натхненні Духа ў храм. І калі бацькі прынеслі дзіця Ісуса, каб выканаць над ім устаноўленае па законе, ён узяў яго на рукі, благаславіў Бога і сказаў: «Цяпер адпускаеш раба свайго, уладыка, паводле слова твайго з мірам, бо бачылі вочы мае збавенне тваё, якое ты ўгатаваў перад абліччам усіх народаў, святло для асветы язычнікаў і славу народа твайго Ізраіля». 12-е свята Стречання Гасподняе, што азначаецца штогод 15 лютага, калі ўжо мінула палова снежнай зіміцы і час павярнуўся да сустрэчы з вясной, сонейкам і цяплом. У гэты дзень, згодна праваслаўнай традыцыі, асвячаюцца грамнічныя стрэчанскія свечкі,
Падчас чытання Евангелія ў царкве вернікі іх запальваюць і трымаюць перад сабой зіготкі малітоўны агеньчык. Як ты думаеш, для чаго? Для таго, каб асабліва засяродзіцца на святым слове, на слове Евангелія. Пасля службы свянцоныя стречанскія свечкі прыносяць да хаты, запальваюць іх перад святымі абразамі ў любы час. Просяць у Бога і Прасвятой Багародзіцы прасвяціць святлом любові і праўды кожнае імгненне жыцця. А яшчэ нашы продкі казалі, каб не баяцца грымотаў падчас навальніцы, трэба запаліць стречанскую грамнічную свечку і памаліцца. Апроч 12 гасподніх і багародзічных святаў, праваслаўная царква ушановвае яшчэ і вялікія недванадзясятыя святы. А якое вялікае свята нас чакае наперадзе ужо так хутка, 14 кастрычніка мы яго будзем адзначаць. Давай узгадаем разам трапар да гэтай светлай падзеі. Днесь благоверные люди светло празднуем, осеняйми Твоим, Богомати, пришествием, и к Твоему взирающе пречистому образу умильно глаголем: покрый нас честным Твоим покровом и избави нас от всякого зла, молящий Сына Твоего, Христа Бога нашего, спасти души наши.